беларусам пазбавіцца ад Лукашэнкі. Все уже померли, а Беларусь все живе. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і яго дыназаўр пакуль без імя, Зміцер Лукашук і гісторык, кандыдат гістарычных навук Вадзім Аніпяркоў. Добрый день, спадар Вадзім. Добрый день, Змитер Максим. Спадар Вадзім, я ведаю, што як у журналістаў ёсць спецыялізацыя, хтосьці там на міжнародныя адносіны, хтосьці на сацыялку, хтосьці на спорт, так і ў гісторыкаў. Ўсё ж такі вот ёсць нейкі такі кавалак гісторыі, у якім ён дока. Вы спецыяліст у такім досыць трагічным перыядзе гісторыі Беларусі. Гэта 1792-93 год. Чым трагічны той перыяд і ці ёсць нейкія паралелі з сённяшняй Беларусю? Я не сказал так однозначно, что это таки трагичный период. Хотя, конечно, тым поколением для іх это была трагедия, что зникла их державность. Державность, якая існавала стагоддзямі. Тым ліку Великае княства Літоўскае ў складзе Рэчы Паспалітай 500 год існавала. Але до конца не можна лічыць трагічным перыяд, які адзначыўся такой колькасцю выбітных асоб, людзей, напрыклад, як Касцюшка. Это супярэчлівы, безумоўна, перыяд. А паралелі, безумоўна, ёсць, пачынаючы ад таго, што ситуация погрозы існавання дзяржавы. Другое, гэта вялікі фактор замежны. В той час таксама это быў расійскі фактор. І трэцяе, гэта паўтор такой сітуацыі, калі непапулярная ўлада і грамадства. І адносіны паміж імі, алгарытмы адносін, паводзін людзей, тут направда шмат агульнага. Давайте, пакуль мы паглыбімся ў іншыя тэмы, я да нацыянальнай ідэі, якую мы так склалася, шукаем. Такі перыяд сёння мы шукаем нацыянальную ідэю. А ў той перыяд нацыянальная ідэя была, ці яе таксама шукалі, а мы працягваем? Па-першае, той перыяд такой увагі да нацыянальных адрозненняў не існавала. Все ж таки нацыяналізм гэта гісторыя наступного 19 стагоддзя. Больш людзей акцэнтавалі пры падзеле паміж сабой увагу на такія моманты, як саслоўная прыналежнасць, як дзяржава, але не нацыянальнасць. Так что тут аналогии я просто их не проводил, и тому, коли например, спрачаюцца, ці был, умоўна кажучы, Агінскі, ці Касцюшка, ці Міцкевіч полякам, ці беларусам, то гэта неправильно само по себе пытанне. Потому что яны были и поляками, але не ў тым значении, как зараз. То есть, если бы я спросил какого-нибудь гражданина, они же называли себя гражданами? Конечно, обывателем. Если бы я его спросил, а кто ты, то что бы он ответил? У пэўнай сітуацыі ён сказал, я поляк. У другой сітуацыі он мог сказать, я ліцвін. Напрыклад, Тадеуш Касцюшка, ён пісаў, што я не жыхар кароны, я ліцвін. І, напрыклад, ён хацеў служыць у войску Великого княства Літоўскага, не войску польскай кароны. Абставіны так склаліся, што сюды сваего не ўзялі на працу. І Таму я бы паралельна, зноў-такі, каб для слухачоў было больш зразумела, уявім, што беларус з Савецкага Саюза трапляе ў умоўную Новую Зеландыю, его запытаюцца, ты з Расіі? Он можа сказаць, так, я з Расіі, потому што он разумее, што ў Новай Зеландыі
наприклад, Савецкі Саюз асацыюецца з Расіяй. Але ўнутры Савецкага Саюза он падкрэсліць, што ён как бы з БССР, з Беларусі. Зразумела. А таксама у Рэчы Паспалітай была моцная рэгіянальная свядомасць. Увогуле гэта была, казалі, федэрацыя паветаў, нават не двух дзяржаў, не толькі двух дзяржаў. І таму ён падкрэсліў, што я это абыватель такого-то воеводства, такого-то павета. То бок не можам мы глядзець на ментальнасць людзей той эпохі, выкарыстоўваючы абсалютна как бы стэрэатыпы, скажем так, сваёй ментальнасці. То есть, А на каких языках они общались? Вообще, как было отношение к языку? Не, ну, па-першае, как бы для людзей, якія займаліся палітыкай, агульная мова была французская, конечно. То есть, напрыклад, калі мы бярэм мову там не толькі дыпламаты, але там, напрыклад, перапіска караля Станіслава Аўгуста, нават таксама з жыхарамі Рэчы Паспалітай шмат у чым па-французску. Таксама, конечно, польская мова, прычым польская мова, яна павялічвала свой уплыў на працягу другого паловы 18-годдзя, выціскаючы не беларускую, французскую мову. Лаціна заходзіла ўжо, напрыклад, калі мы бярэм таксама глядзім актавыя кнігі, калі, умоўна кажучы, так, за 1760-е гады глядзіш, ну там лацінскіх выразаў столькі, што я мушу бегаць да свайго калегі Жлудкі, кожны раз пытацца, што гэта значыць, як гэта дакладна перакласць. У 1790 годзе такой же праблемы амаль што не існуе, тому што там, ну, как бы польская мова. Вось, але таксама трэба мець уяўленне, што шляхта, яна мела зносіны з прыгоннымі. І вядома, што калі гэтыя прыгонныя, яны былі з Беларусі ці з Літвы, яны павінны былі выкарыстоўваць гэта нацыянальныя мовы, ці прынамсі іх разумець. То есть, сколько... Я думаю, что было шмат мовы. Вот, допустим, я живу в Вильнюсе, и я шляхтичный человек, у которого есть право голоса. Так. А сколько языков мне нужно знать для того, чтобы вот чувствовать себя удобным? Ну, как бы... Ну, это глядячи, який вы шляхтец, потому что, по-перше... Ну, давайте от среднего уровня, вот, не высоко и ну, не коли вы среднего уровня, наколькі я могу уявлять, все равно, ну, знову таки, Вільня – это крыху проблемная ситуация, потому что тут это памежжа культурнае беларусаў у сучасным разуменні, літоўцаў у сучасным разуменні. А калі, умоўна кажучы, браць сучасную жамойці ці умоўны мазыр, то я думаю, што мінімум звычайны шляхціц он быў двухмоўны. Пытанне, наколькі ён карыстаўся беларускай мовай ці літвійскай у сучасным значэнні сітуацыі, напрыклад, жамойці, гэта адкрытае пытанне, але як і ў дачыненні да беларускай сённяшняй мовы. Хтосьці размаўляе бегла, хтосьці прынамсі разумее, вось хтосьці, але на ўзроўні пасіўнага ўспрымання, конечно, это існавала. Хорошо, ладно, тогда упростим ситуацию. А вот, допустим, я из Орша. А вот на скольких языках я говорю, с какими языками мне нужно владеть, чтобы чувствовать себя комфортно вот во всех средах, в которых я бываю? Ну, па-першае, калі вы зноў-такі належыце да палітычнага народа і хочаце ў гэтым сэнсе, то тады трэба было ведаць французскую мову. Большасць шляхціцаў я не ведала. Больш таго, нават у актавых кнігах шмат хто проста крыжыкі ставіў. Нават з літоўскімі калегамі калісь на свестай канферэнцыі спрачаліся, ад чаго залежала колькасць крыжыкаў. Хтосьці адзін паставіць, часцей за ўсё 3, а хтосьці, напрыклад, аж 5. Ну і думалі, што там уплывала, ці яго самаацэнка, ці колькасць там напояў, які ён спажыл, і так далее. Ну, не дайшлі да пытання. Ваше пытанне таксама, но насамрэч без дакладнага адказу навукоўцы на такія, ведаеце, хібы навукоўцы, што ён патрабуе. Ён хоча знайсці адказ, які цалкам даказаны. У пісьмовых крыніцах французская і польская мова. Беларуская, літвійская амаль што няма. Вось. Але, зноў-такі, тут проста па логіцы, зноў-такі, зносіны з сялянамі. І тут вядома, што яны павінны хаця бы пасіўна былі гэту мову ўспрымаць. Ну, больш таго, захаваліся тэксты, напрыклад, калі шляхта беларускую мову ўжывала, там п'есы ствараліся і так далее. Іх не было шмат, але гэта як факты можна прыводзіць. То есть получается так, деловая переписка моя с кем-нибудь из столиц, там, из Варшавы, из Кракова, она на французском, скорее всего. Французская, польская. И если совсем высокий уровень, то на французском. Если уровень чуть пониже, то... Элитарность, конечно. Потом я вот выхожу с утра из своей, там, как это называется, усадьбы, ну, вот из дома своего, из дворца. И вот как бы вот там, иди сюда ко мне, ну, как бы какого-нибудь там моего этого самого, как его, крестьянина, то я к нему, скорее всего, обращаюсь на белорусском.
Не, я думаю, что вы можете по-польски будете казать, або это то, что называется тросянка, хоть это такого слова не было. Видите, там же відеозаписи у нас не засталося, як яны. Ну, я так просто представляю. Так, але я могу карыстацца такі пісьмовымі крыніцамі. Там будзе французская і польская, але зразумела, што беларуская мова, яна заставалась, она не была цалкам знішчана. Вот. А если мы с моими друзьями решим как-то себя развлечь, то кто-нибудь из нас напишет какую-то комедию на белорусском языке. Ну, гэта эпоха романтызма, гэта вы уже у 19 стагоддзя. Вось зноў-такі мода на этнічнасць, у тым ліку на сялянскую культуру, гэта хутчэй за все ж таки уже наступное 19 стагоддзя. Окей. Все, ну тогда получается примерно 3 языка: французский, польский и ломаный белорусский для того, чтобы крикнуть «принеси мне воды». Літвійскі таксама. И литовский тоже для того, чтобы «принеси мне воды». Все, понял. Вы сказали про той перыяд, апісваючы яго незадаволенасць уладай. Як яна праяўлялася? У стані грамадства. Да. Ну, як заўсёды, ад адкрытага незадавальнення да ўзроўню канфармізму, калі вы проста прыстасоўваецеся, это ж да недаўняга моманту лічылася галоўная рыса беларусаў, што гэта прыстасавацца, звыкнуць іх і так далей. Але у той час справа ў тым, што, скажем так, узровень незадавальнення таксама дыктаваўся замежным фактарам. Потому что апошніх каралёў Рэчы Паспалітай фактычна ставілі замежныя дзяржавы, у першую чаргу Расія. Правда, у саюзе з іншымі краінамі, але расійскі фактар быў асноўны. І вось калі, напрыклад, тут уже ўжываліся расійскія войскі, даходзіла да такіх дэманстратыўнага гвалту, то гэта для грамадства быў выклік. І грамадства падзялялася на катэгорыі людзей, якія паводзілі сябе вельмі па-рознаму. Напрыклад, быў прыклад таго ж самого Тадэуша Касцюшкі. Гэта прыклад не проста знакамітага генерала, тым ліку не толькі тут, у Амерыцы, але чалавека вельмі высокіх маральных якасцяў, які не ішоў ні на які кампраміс. Другі, гэта прыклад, апошні вялікі гетман Великого княства Літоўскага Шыман Касакоўскі. Ну, это такой быў мерзотнік, коллаборационист, калі выкарыстоўваць уже паняцце 20-го стагоддзя, про якого і так все ведалі. Яго павесілі просто падчас паўстання. А вось трэці прыклад, ну, умоўна, Міхал Кляфас Агінскі. Ён быў у той час вядомы не толькі як музыкант, але як дзяржаўны дзеяч, палітык, але ён паводзіў сябе как такі сярэдні варыянт, што ў пэўных ступенях ён мог ісці на кампраміс, можна сказаць, нават на супрацоўніцтва, у тым ліку з непапулярнай уладай, падпарадковвацца гвалту і рабіць тое, што потым, пра што ён баяўся пісаць у ўспамінах. Бо гэта было адмоўнае дзеянне, а потым, напрыклад, далучыцца да паўстання Касцюшкі. Умоўна кажучы, у 93 годзе ён сваёй рукой паставіў подпіс пад документам об згодзе на падзел чарговай Рэчы Паспалітай. У 94-м он ужо ў шэрагах паўстанцаў. Вось. І от большасць людзей гэта такі варыянт, што і таму гэта так цікава вывучаць, што спрыяла, якія фактары, да, якая матывацыя, што чалавек рабіў свой выбор так або так. А вот эти вот рывки Александра Григорьевича то вправо, то влево, то на восток, то на запад, то к националистам, кто к интернационалистам и так далее. Это нормально было? Так себя вели в то время или нет? Ну, па пэўным сэнсе, заўсёды, ведаеце, я крыху звязаны з гісторыяй дыпламатыі, што паняцце балансу дыпламатыі заўсёды ёсць. Але тут пытанне, што аналогія, я думаю, іншая. Насамрэч, што нягледзячы на все, як вы кажаце, такія рухі, то адзін бок і тут, там, і зараз сёння, і ў другой палове 17-го стагоддзя існаваў як асноўны фактар волеўпалітычнага жыцця расійскі фактар. Ён у нас зараз ёсць, нягледзячы на ўсе. Ну, я кажу тут як дылетант, бо я гісторык. Вось, у другой палове 17-го стагоддзя это быў асноўны фактар. І як прыклад могу прывесці, вось калі Кацярына II прымала нейкае рашэнне ў дачыненні любого чалавека ў Рэчы Паспалітай,
то гэта рашэнне рэалізоўвалася у судзе, дзе загодна. Безумоўна, у большасці выпадкаў яна не лезла. Яна давала прымаць рашэнне самастойна. Але калі яна ўжо прыняла гэта рашэнне, то яно рэалізоўвалася праз пасла. Вось можна згадаць недаўня пасла Бабіча, вось і так далее. І я думаю, што у Беларусі есть пагроза, што мы можам быць вось такім пратэктаратам, як калісьці Рэч Паспалітай другой половины 18 столетия. А как они тогда отнеслись к тому, что... Как они тогда относились вот к Екатерине II и вообще к России? Что это для них было? Яны это кто? Ну, имеется в виду вот граждане Речи Посполитой. Обыватели. Мещане. Але по-рознаму адносіліся, як і зараз у Беларусі, залежыць ад канкрэтнага перыяда, года і так далее. Але трэба проста мець уяўленне, што все ведалі, што апошняго караля паставілі рускі войск. И для них это было нормально, ненормально? Ну, бывает. Спачатку было, ведаеце, як этот анекдот, беларуса павесілі побач з кімсьці, все уже померли, а Беларусь все жыве. Його пытаюся, так як так можеш? Його, він каже, ну що, паночки, спочатку було тяжко, а потім звикся. Ну, люди, ведаеце, гэта же сістэма такого расійскага дамінавання, яна на працягу 18 года ацнялася, і люди просто гэта прымалі як уже пастаянны фактор, які змяніць амаль што немагчыма. Больш таго, умоўна кажучы, аднаўленне такого поўнага суверэнітэта Рэчы Паспалітай адбылося толькі на працягу 4 год. Это 1788, 92 год. Россия ввела войски, поставила абсолютно іншую ўладу, абсолютно непопулярную, довела ситуацию до того, что тут у волі было жить амаль што немагчыма. І калі уже адбывалася ліквідацыя дзяржаўнасці, шмат хто глядзелі, ну, лепш ужо так, чым тое, што ўтварылася. А как они воспринимали Россию? Вот Россия для них это было что? Россия гэта была, безумоўна, краіна, якая мае вялікі ўплыў у Европе і выключны ўплыў унутры Рэчы Паспалітай. Зноў-такі, акрамя перыяда вось того, як назвал, калі была спроба менавіта цалкам аднавіць свой дзяржаўны суверэнітэт. Кацярына II, дарэчы, яна успрымалася таксама як, ну, штось падобна, можа быць, на Ангелу Меркель, такім сэнсе, што калі яна прымала асабіста нейкага воеводу, умоўна кажучы, ці того самого Міхала Кляфаса Агінскага, то ў іх было вельмі станоўча ад яе ўражання. Чаму? Таму што яна умела чалавеку пальсціць, яна была адной з галоўных кіраўнікоў свету, і пры гэтым яна ставілася да чалавека, ну, хаця б вонкава паважна, разумееце? Вось, і гэта, конечно, это было ў пэўным сэнсе лісліва. Але людзі, якія, ну, разумелі, што гэта ў любым выпадку для краіны шкодна, такі вялікі замежны ўплыў, конечно, яны гэта воспрымалі негатыўна. А вот разница была для них между, допустим, Российской империей и Турецкой империей? Или там между Российской империей и Габсбургом, и Австро-Венгерской империей? Для них это было одно и то же самое или какие-то разные? Ну, люди, зноў-таки, не, люди розныя, але я могу сказаць, што калі был другі падзел Рэчы Паспалітай, то ў пэўным сэнсе вось перапіску, як глядзел прадстаўнікоў роду чатарыйскіх, конечно, калі выбіралі, у які, як казалі, забор патрапіць, ну, аўстрыйскі был, лічыўся лепшым. Вось, але гэта залежала ад сістэмы ўлады. Вось. З пункту гледжання, конечно, самого жыцця унутранай арганізацыі, то Расійская імперія не была такім узором. Вось. У сэнсе вайсковым, конечно, дамінавала, у сэнсе таго, што праз Петербург вы маглі вырашыць любыя справы, калі толькі да туды даходзіла. Так, але так, што гэта был нейкі як узор наследавання, конечно, не, потому што Рэч Паспалітая была пабудавана на рэспубліканскіх прынцыпах. А Расія гэта была, ну, абсалютысцкая сістэма, і вядома, што большасць людзей, нават шляхціцаў, яе не ўспрымала. Больш таго, як калі Расія сюды заходзіла, яна таксама казала, што мы не хочам усталяваць тут абсалютызм. Казала, мы хочам падтрымаць вашы там шляхецкія вольнасці і так далее. Нават яны не спрабавалі гэта, скажем так, распаўсюдзіць. Нават была такая цікавая сітуацыя, што калі ў Рэчы Паспалітай прынялі Канстытуцыю 3 мая, якая можа, ну, так, самая знакамітая першая канстытуцыя ў Еўропе. Насамрэч, не першая ўвогуле,
Вось, то адзін з фактараў наступнай інтэрвенцыі ваеннай было тое, што краіна, па-першае, магла далей развівацца вельмі хутка, і потым, калі яна будзе хутка развівацца, то вось гэта мадэль абсалютысцкай расійскай манархіі, яна будзе выглядаць у вачах іх жа грамадзян, тым ліку з усходняй Беларусі, вельмі адмоўна. Сама Кацярына II пра гэта пісала. Напрыклад, ўжываўся такі аргумент, што сяляне будуць сюды бегчы, прыгонны сяляне з расійскай імперыі сюды. Чаму? Потому што ў Рэчы Паспалітай абвешчана, што іншы селянін, які прыходзіць у межы, ён будзе ўжо вольны. Вось, тому, конечно, скажем так, павага была, боязь была, разуменне таго, што калі з імі супрацоўнічаць можна вырашаць шмат праблем сваіх асабістых было. Сказаць, што як узор гэта ўспрымалася, то безумоўна не. Были пророссийские? Безумоўна, конечно. И им просто нравился абсолютизм или что? Не, ведаць, што такое прарасійскі ў Рэчы Паспалітай? Прарасійскія партыі ў Рэчы Паспалітай гэта партыі, якія, скажем так, ідуць на супрацоўніцтва з прадстаўнікамі Расіі, напрыклад, пасольствам, разумеючы, што гэта супрацоўніцтва дае ім усе падставы перамагчы ў ўнутранай палітычнай барацьбе. Напрыклад, калі чартарыскі супрацоўнічалі з Кацярынай II, каб паставіць свайго сваяка Станіслава Аўгуста каралём, яны разлічвалі, што Расія дазволіць ім правесці вельмі вялікую праграму рэформ, бо гэта быў рэфармісцкі лагер. Потым яны праз пару год зразумелі, што задача Расіі зусім іншая. А потым, больш таго, нават у Рэчы Паспалітай ўжо, калі браць 1770-е гады, 80-е, две партыі нават было прарасійскіх, з трох. Так, калі асноўныя браць, яны паміж сабой змагаліся за ўплыў. Але не таму, што гэта было, как бы, скажем так, апологія абсолютизму расійскім, потому что просто было разуменне, што калі з гэтымі, скажем так, ребятами ты сябруеш, у тебя добры зносіны, у тебя все атрымаецца. Вось, я бы так азначил. І, дарэчы, Расія гэта выкарыстоўвала. Нет, я когда спрашивал про пророссийских, я имел в виду, то есть, ну, вы ответили на этот вопрос, были ли здесь люди, которым нравилась сама модель политической жизни России? Я таких людей не сустракаў, каб писали. Да, больш таго, зноў-такі, у Рэчы Паспалітай цяжка было казаць пра абсалютызм, таму што сама гэта тое, што самае, як у Амерыцы казаць пра сацыялізм. Ну, ведаеце, што калі ты в Амерыцы скажаш, што гэта сацыялізм, то гэта нейкая абраза. Тое ж самае у Рэчы Паспалітай, якая заўсёды лічылася, ну, рэспубліканскай мадэллю, казаць, што я вось за абсалютную манархію, ну, гэта как бы просто не выпадала. Выгублялі тады просто ўплыў, тут павагу і так далей. Таму, прынамсі, на слова пра гэта не казалі. Вельмі такія паралелі вельмі, ну, заўважныя, таўсценныя з тым, што мы бачым сёння. І вось усе гэтыя сёння развагі пра тое, што вот там Расія, Путін там вот дапамогуць беларусам пазбавіцца ад Лукашэнкі, можа і дапаможа, але вот калі глядзець на вопыт Рэчы Паспалітай двух народаў, то інтарэсы-то у такой дапамозе ў Расіі, што былі, што ёсць, далёка не супадаюць з тым, што думаюць сабе беларусы. Ёсць час яшчэ на адзін прыклад, амаль што анекдатычны. Ну, вось такая гісторыя, вельмі спрошчана, конечно. Расія, яна дапамагла стаць каралём Станіславу Аўгусту Панятоўскаму. Он меў сваяцтва з Чартарыскім і быў такой, ну, не магнат амаль што, вось. А галоўны, как бы, праціўнік гэтага, это был пані Каханку, Карл Радзівіл. Самы багаты чалавек у Европе, калі не лічыць монарха. І расійскія войскі там пад Слонімам яго разбілі, выгналі за мяжу, я так вельмі спрашчаю. А калі Станіслав Аўгуст перастал слухацца, то бок Расія, Кацярына II запатрабавала там пусціць, напрыклад, праваслаўных, пратэстантаў, соймых і так далей, то каб яго прыпугнуць, вярнулі Карля Радзівіла сюды і стварылі такую вялікую аб'яднанне, шляхецкую канфедэрацыю, называлася Радамскай. І мэты абвесілі, што Кацярына II гатова вось гэтага караля, якога сама яны зрабілі, так і пісалі, мы зрабілі этого караля, яго выгнаць. І проста натоўп людзей сустракалі гэтага Станіслава, Карля Станіслава Радзівіла, калі ён прыязджае, там десяткі тысяч запісваюцца ў гэтую канфедэрацыю, все, Расія дазваляе яго зняць. Значит, калі яны ствараюць акт, там войскі, пасол, яны кажуць, ну, пішам, дэтранізацыя.
Говорит, не трэба пісаць дэтранізацыю. Ну як, вы же это абяцалі. Не трэба. Вось вам акт, падпісваеце. І потым атрымліваецца так, што кароль пакідаецца на месцы, збіраецца сойм, наступны па патрабаванні канфедэратаў. На сойме расійскія войскі яго атачаюць і кажуць, робіце тое. Калі самі кіраўнікі гэтай канфедэрацыі, уключаючы кароннага гетмана, яго сына, 2 каталіцкіх біскупаў, выступаюць супраць, іх бяруць, просто вязуць в Калугу. Кароль застаецца, тое, што патрабавала Расія, кароль не хацела рабіць, было рэалізавана. Вось, і вось такая гісторыя. Ну, как сюжет из «Игры престолов». Я думаю, нават больш круты. Але гэта гісторыя, гэта не прыдумка. Я вельмі спрошчана распавёл. Но мне гэта асабіста нагадвае вось сітуацыя не гэтых выбараў, а нейкіх адных з мінулых прэзідэнцкіх. Таксама, калі прадстаўнікі нашай апазіцыі ехалі ў Маскву, атрымлівалі, здаецца, там дапамогу, фінансаванне і так далее. І думалі, што Расія дапаможа ім зняць мясцовага кіраўніка. Но это уже моя особистая. Вот поведение Екатерины II и поведение Владимира Владимировича Путина, они, вот я имею в виду во внешней политике, вот в отношении к этим землям, есть какая-то отличие, разница? Я ведаю про Екатерину II, не ведаю про Путина, але я допускаю, что так. Чым тут сюжет? Справа в тым, што пра паводзіны Екатерины II мы ведаем зараз з дыпламатычнай крыніцы, закрытого характару. Зараз уже в архівах можем прачытаць, што яны ледь не думалі. Разумееце, гэта такія былі, напрыклад, унутраны пакой Екатерины II, калі там прымала самы вузкім коле рашэнне. Вось тут, напрыклад, я з польскімі калегамі удзельнічаў в данні інструкцый паслам, якія сюды выслаліся. Яны вельмі шчырыя, потому што гэта ніхто не чытал, акрамя іх. Тое, што думает Владимир Владимирович, конечно, я не ведаю. Але ёсць падставы, 2 падставы. У мяне меркаваць, што алгарытм паводзін падобны. Чаму? Па-першае, зараз Екатерина II – гэта ўзор для расійскіх, скажем так, расійскай эліты дзяржаўнай. Здымаюцца тэлесерыялы. В прынцыпе, гэта разглядаецца як вельмі такая пазітыўная старонка расійскай гісторыі. І таму, калі прынцып наследавання, а другое – гэта сама імкненне захаваць свой уплыў на суседніх тэрыторыях. Он, безумоўна, быў у Екатерины II, і я думаю, захоўваецца, не думаю, я бачу, што захоўваецца таксама у сённяшняго расійскага кіраўніцтва. То есть, то, што казалі, сфера ўплыву і так далее, гэта катэгорыя не толькі 20-го ці 21-го стагоддзя, 18-го таксама. Вот так вот папярэджанне усім тым лідарам нашым сённяшняга дня, якія ўсё чакаюць нейкай рэакцыі там ці удзелу Масквы, Крамля у сённяшніх беларускіх падзеях. Вот такое гістарычнае папярэджанне. Да нацыянальнай ідэі. Ўсё ж такі вернемся. Вельмі цікавы экскурс. Шкада, што у тыя часы нацыянальнае пытанне не было такім актуальным, і таму нацыянальную ідэю тады не шукалі. А вот ўсё ж такі для вас, як для грамадзяніна гэтай краіны, увогуле пытанне нацыянальнай ідэі сёння, яно наколькі важнае, а можа быць, яно увогуле не вартае ўвагі? Для нас гэта вельмі важна. Я такі наконт Рэчы Паспалітай дакладню, нацыянальнай праблем не было, але ідэя дзяржавы была. Это была рэспубліканская ідэя. Там кожны гэта ведаў, ад магната да летняй селяніны, я думаю. Што датычыць нас, нацыянальная ідэя, ў маім разуменні, гэта тое, што дазваляе нам развівацца, рухацца наперад, і тое, што нас вылучае лепшы бок ад суседзяў, і зноў-такі дазваляе глядзець з аптымізмам будучыню. І тое, што злучае беларусаў паміж сабой. Я зноў-такі... Калі аналізаваць нашу гісторыю так да нядаўняга часу, в прынцыпе, у нас такі асноўны станоўчы момант был адзін, а вось негатыўных я бачу больш шырока. Напрыклад, гісторыя мінус, не станоўчая, а адмоўная, гісторыкі нас самі любяць вывучаць. Но станоўчае што ў нас было? Што то, што называецца талерантнасць, уменне суіснавання з людзьмі, якія моцна ад цябе адрозніваюцца. Таму што Беларусь у мінулым, яна была у чымсьці падобная на сённяшнюю Европу. Вот Европа у мінулым, на сённяшняй Европы не было так падобна, як Беларусь у мінулым. Чаму? Таму што у кожным горадзе суіснавалі вялікія грамады людзей, які моцна адрозніваліся па паходжанню, рэлігіі і так далее. І талерантнасць гэта не любоў,
Яны адзін аднаго не любілі дакладна, але яны цярпелі. І не даходзіла да такіх рэчаў, як там пагромы, разумееце, нацыянальныя войны і так далее, рэлігійныя войны. І з гэтым менавіта такая цярплівасць у самым лепшым сэнсе, так, як талерантнасць, гэта станоўчы рыс. Но все, што астатняе, ну вот у характары беларусаў, гэта таксама вынік у пэўным сэнсе гісторыі, але гэта хутчэй в мінус, потому што то, што нам, от як мы на сябе самі глядзелі збольшага, ці на нас глядзелі суседзі, гэта ну, такая цярпелівасць, абыякавасць, гэта ў пэўным сэнсе такая баязлівасць і гэтак далее. Маўклівасць, замкнёнасць, нават то, што вось, але яна таксама мае пэўныя гістарычныя вытокі. Вось я калі выкладаў у універсітэце, праводзіў такі прыклад, што вось войны з 17 стагоддзя, у вас за 20 год большасць насельніцтва знікае, просто забіваюць. Я кажу, вось палова знікла, паловы нет. Дзякуючы якім рысам вы знікаеце, дзякуючы якім вы захоўваеце. Напрыклад, смеласць, баязлівасць. Баязлівасць. Напрыклад, адкрытасць, шчырасць, ці как такое двудушие і так далее. І потым я казаў, што мы нашчадкі тых, якія выжылі. Так вось зараз беларусы за гэты месяцы яны вельмі не самі змяніліся, яны змянілі уяўленне пра сябе ў сваіх вачах і ў вачах іншых людзей. Таму што я бы назвал гэта так, як іміджавы код. Потому што раней, калі мы асацыироваліся вось гэтай такой закрытасцю, абыякавасцю да ўсяго, маўклівасцю, што мы цярпелівыя ў самым дрэнным сэнсе, дарэчы, то зараз беларусы гэта ўжо смеласць, гэта упартасць у высакароднасці, гэта салідарнасць, гэта нарэшце брэнд. І гэта нават бачна вельмі па знаёмым з прадстаўнікоў дыяспоры, што зараз беларусам, напраўда, быць вельмі класна у іх самих вачах. Уже ты не паляк, не рускі, не літовец, некі, ты беларус, і гэта. І вось калі мы гэты код іміджавы, змена этого кода захаваем, а код таксама это ж перадаецца з пакаленню, то я думаю, што вось гэта ёсць нацыянальная ідэя змена іміджавага кода. То есть дальше, які уже как бы змянился, просто его замацаваць. То есть дальше белорусы должны себя вести вот так же, как они вели себя в августе, и вот, ну, то есть... адносіцца да сябе з такой павагай, нават не паводзіць, а не толькі паводзіць. Ведаеце, тут вельмі важна. Беларусы, не можна сказаць, што все беларусы змяніліся за 4 месяцы. Змянілася стаўленне да сябе і змянілася стаўленне да нас. Зараз уже у суседзяў павінны быць комплексы, а не ў нас. А адкуль што ўзялося? Вот вы кажаце пра код, вот гэты код выжывання, які прадугледжвае вось гэтае ўсё там баязлівасць, двудушнасць. Вот гэты код выжывання ляжыць просто вот як нейкай там дадатковай храмасомай, прости господи, і раптам, ведаючы, што будуць затрымліваць, будуць караць штрафы, што вельмі важна для беларусаў ўсё-таки, які ўсё ж таки чалавек гаспадарлівы, назовём гэта так, суткі могуць забіць. И гэты код раптом перестал спрацоўваць. Чаму? Я вот когда это все смотрел, у меня было ощущение, что белорусы, ну, как бы зная белорусов, ну, что-то читая там про них, у меня было ощущение, что это какое-то массовое помешательство. Настолько это отличалось от того, что было здесь обычно. Это как вот бабах, это прям другой народ, другие люди. Ну, ведаеце, есть такое понятие навуцы эффект мотылька, што калі мы можам штосьці растлумачыць уже постфактум, то бок ніхто гэтага праўда не мог прадугледзець. Але што прычыны, фактары гэтага безумоўна існавалі, якія, ну я думаю, што іх цэлая група. Першы гэта фактар свабоды. Вось як з асфальту прыбіваецца трава, вось калі вы даеце хоць нейкую свабоду, она пачынае расці. Я, напрыклад, вот свой інстытут гісторыі, што у нас насамрэч вот зараз, ну, пра нас шмат уже размаўляюць, што там кажуць таксама пра смеласць, грамадзянскую пазіцыю, але у нас пачалося проста, што мы выбралі паўгады таму кіраўніка прафсаюза, якога не хацела адміністрацыя. Працэс абсолютно нічога не вырашаў. Он такі там, ну, здаецца, нейкія элементарныя рэчы. І з гэта ўсё пачалося. Тое ж самае ў Беларусі. Ну, разумееце, была пэўна так ступень лібералізацыі, вось то, што это ўсё нацыянальнае, на гэта ціснула, потым как бы далі хаця бы крыху свабоды, потым гэта выбухнула.
А другое, што сярэдні клас фарміраваўся, гэта людзі з зусім іншай сістэмай каштоўнасцяў. І ён как бы Беларусі сфарміраваўся. Я думаю, што гэта таксама вельмі важна, што не толькі чарка і шкварка, і калі ўлада не лічыць сябе за чалавека, якая пазбаўляе цябе абсалютна элементарных правоў, то людзі пачынаюць пратэставаць. І гэта, дарэчы, злучае грамадства ў каштоўнасці, бо мы можам арыентаваць быць на захад, на Расію, размаўляць на розных мовах, у сэнсе, што ёсць чалавек, у яго ёсць правы, і хаця б ўлада павінна элементарна гэтай правы шанаваць, пад гэта падпішуцца абсалютна большасць беларусаў. І гэта нас злучае. А вось у гэтым кодзе, які зараз ужо новы у нас расце, ствараецца, вымалёўваецца, а колькі там прапісваюцца такія нейкія нацыянальныя рысы кшталту там мова, традыцыі, гісторыя, сімволіка? Я думаю, так. Просто зноў такі, калі казаць пра мову, я, конечно, разумею, што самая лепшая сітуацыя, калі большасць беларусаў размаўляла бы на сваёй мове, але нават стаўленне да мовы вельмі важна. Ось я як каталік, я могу сказаць, што я бегла пачаў па-беларуску размаўляць, прыйшоўшы ў касцёл. Але там галоўнае, што мяняецца не тое, што ты размаўляеш, як ты ставішся. У нас там мова сакральная, самая высокага ўзроўню, разумееце, да? Святар прамаўляе, падымаючы цела Хрыста. І чалавек можа размаўляць і на расійскай мове, і на івріце, напрыклад, ці на мове там украінскай, якой загодна. Але важна стаўленне. Разумееце, да, што ось у іерархіі мов, што яна как бы не калхозная, не халопская, яна как бы на высокім узроўні. Тое ж самае, я думаю, так, нацыянальнага там шмат, потому што это стане да гісторыі, гэта да сімволікі. Дарэчы, сімволіка зараз вельмі актуальна, так памяць. Ну і яшчэ раз, на заканчэнне. Ваша нацыянальная ідэя? Я, здаецца, сказал, што каб беларусы замацавалі той пазітыўны іміджавы код, які зараз ужо фактычна можна бачыць у дачыненні да нашага народа. Закрепим. Да, закрепім. Замацуем гэта ўсё. Вось такая. Змена іміджу, так. У сваіх вачах суседзяў. Это, я бы сказал, имиджевый код, потому что это передаецца, разумееце, это передаецца ўжо спадчына, што наступнае пакаленне не проста яго атрымаюць спадчыну. Такім чынам, замацуйце у сабе гэты вось код, гэтыя змены і перадайце яго ў спадчыну сваім нашчадкам, сваім дзецям і ўнукам. Дзякуй вялікі. Падаруначак ад праграмы Ідэя Х, Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Вадзіма Непяркоў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нам. Пра код не забывайце, замацоўвайце.